У эфіры рацыя, вядоўца Еўген Валошын. Апошнім часам я шмат кажу пра імавернасць вайны ў Беларусі. Ну таму што, па-першае, гэта імаверна, па-другое, рызыкі для Беларусі могуць быць. Можам страціць у насельніцтве сотні тысяч, можа быць нават і мільёны людзей. Пра гэта нельга проста не казаць. Вы помніце аналітыку ад нямецкага выдання Bild, дзе асаблівае месца грае Беларусь. А днямі ўжо брытанцы надрукавалі аналітыку, выданне The Telegraph, вельмі сур'ёзнае, там з дасягам да міністраў, там самых топавых экспертаў. І там проста распісалі сцэнары, там ледзьве не памесячна, са схемамі. І зноўку фігуруе Беларусь. Я хачу пагутарыць пра гэтую аналітыку. Увогуле, пра вось гэты час выбараў, перавыбараў, там што будзе ўвесну, і як увогуле можна, пакуль яшчэ ёсць магчымасці, пазбегнуць вось гэтай перспектывы вайны. Рацыя. Што тычыцца аналітыкі ў The Telegraph, сутнасць артыкула ў тым, што Пуцін наважыцца напасці на НАТО, але стратэгічна там ён не мае шансаў, таму што ў Расіі нашмат там меншыя рэсурсы, чым у Захада. Вот у такім духу артыкул. Ну а што ад гэтага Беларусі? Беларусь — это вайсковы наканечнік, это месца, фактычна адкуль усё будзе пачынацца. І шансаў, каб Беларусь там цэлая засталася, іх няма. Дык вось што тычыцца сцэнараў. Так? Вясна 24-го года, перавыбары Пуціна, Пуцін перавыберацца і мабілізуе 200 тысяч вайскоўцаў і новае наступленне на Украіну. Пры гэтым слабая падтрымка Захада і гэтак далей. Я б дадаў сюды ў гэтую аналітыку. Не забывайцеся, што ёсць яшчэ Беларусь, 1000-кіламетровая мяжа з Украінай. І аналітыкі кажуць, канешне, што там балаты, што там все, што магчыма, умацавана, все масты лішнія узарвалі і гэтак далей. Ну, заўсёды ёсць магчымасць прасачыцца, зайсці. Заўжды будзе гэтая спакуса, што Кіеў блізка і што можна хутка вырашыць пытанне. Таму фактар Беларусі, што ў Беларусі все яшчэ хутчэй можа пачацца. Заваруха это вайсковая. Я бы, канешне, улічваў яго. Кінуць войскі на Украіну і 50-100 тысячаў гэтых мабілізаваных на Беларусь змяшаюць з беларусамі заградатрада і наперад. І вельмі сур'ёзная эскалацыя, здольная паслабіць Украіну. Далей. Лето 24-го года. Вот 4 месяца і ўжо лето. Расія наносіць кібератакі на краіны Балтыі, выклікае там беспарадкі сярод этнічных расейцаў. Вы ведаеце, на жаль, існуе такая імавернасць. Я колькі месяцаў таму быў у Талліне, в Эстоніі. Вось такі суперскі горад, інавацыйны. Я не ведаў, што нават аплікацыя Bolt, таксі там па ўсёй Еўропе, это эстонская аплікацыя. Уразіў мяне горад, але ўразіў адзін інцыдэнт. Я сядзеў у сауне у гатэлі, ну і туды прыходзяць таксама людзі, гараджане, талінцы. І сядзіць насупраць мяне чалавек такога вот перадпенсійнага веку, з выгляду эстонец эстонцам. І мы нават не размаўляем, нейкі турыст адкрывае у парылку дзверы, ну і назад іх не замыкае нармальна. На мяне глядзіць это мужчына і кажа: «Ха-ха-ха, не рускі!» І я ледзьве не ляснуўся з гэтага палка, ледзьве не расшыбся аб падлогу. Это Таллін, это 2024 год, не рускі і рагоша, і хоць я яму ні слова не казаў. Ну, сказаў толькі, што я таксама не рускі. Так што абсалютна, раз столькі пра это гаманы, напэўна, ёсць у Балтыі нейкія рызыкі, што яны эту расейскамоўную карту змогуць выкарыстаць. Восень 24-го года. Это вот ад сённяшняга дня яшчэ года не прайшло, ўжо столькі падзей. Расія выкарыстоўвае беспарадкі ў Балтыі як падставу для пачатку ваенных вучэнняў у Беларусі, умацавання Калінінграда, все перад вайсковая абстаноўка. І зіма 24-го года з пераходам у 25-й Расія распальвае памежны канфлікт у Сувалкаўскім калідоры з тэрыторыі Беларусі, з Кёнігсберга. Спадарства, я б дадаў у гэты сцэнар адну важную рэч, пра якую гавораць беларускія вайсковыя аналітыкі, што зона Сувалкаўскага калідора ўжо зараз там, туды чакаюць нападу, і яна моцна мілітарызаваная, там рыхтуецца. А навошта, калі расейцы могуць увайсці праз Эстонію і ўздоўж Балтыйскага мора, там выдатныя трасы,
там непадрыхтаваныя балты да вайны, да, могуць проста маршам прайсціся да гэтага сувалкаўскага калідора і там ужо заадно прамацаць абстаноўку, значыцца, будуць іх сустракаць, чым будуць, калі, наколькі там НАТО рашучае абараняць Балтыю. І там можна сувалкаўскі калідор замкнуць, і это ўжо все, это гарантаваны ўваход у вайну Беларусі. Хоць, як я ўжо казаў, это можа здарыцца нашмат раней. Ну і от The Telegraph піша, што вот все, Путін будзе вырашаць, ісці на все НАТО вайной ці не ісці на все НАТО вайной. Но я скажу вам так, што любая дынаміка вайсковая, это вельмі такая крамольная, магчыма, думку, открывае вокны магчымасцяў для Беларусі. Таму што лукашэнкаўская стагнацыя, вот это вот лукашэнкаўская багна, калі падаецца, што больш-менш усё пад кантролем, стратэгічна это будзе вот гарантавана весці проста да знішчэння Беларусі. Рацыя. Чаму небяспечная сітуацыя лукашэнкаўскай стагнацыі? Па-першае, таму што паўзучая анексія Беларусі працягваецца. Абсолютно в открытую заявляют, что полная унификация законодавства всех нормаў з Россией до 26 года, а то и 26 год адносна хутка. Ну, это анексія. На долю Лукашэнкі яшчэ там хопіць пакіраваць. Ну, а што будзе пасля стратэгічна для Беларусі? Мы ўжо маем дэмаграфічную катастрофу, то бок яны праводзяць генацыд, і ў вязніцы саджаюць, і хочуць дасягнуць там 10% насельніцтва ўвогуле вынішчыць. І паглядзіце, сотні тысяч людзей ўжо выехалі, самых такіх заможных людзей нярэдка, самых людзей карысных для эканомікі, маладых з дзецьмі. І да чаго это прывядзе? Ну, ёсць ужо канкрэтныя планы, што расейцы будуць засяляцца ў Беларусь. Зноў-такі это паспрыяе працэсам анексіі. І задумайцеся, ну, хацелі бы вы, каб увогуле вот Беларусь знікла як дзяржава? Стратэгічна, калі все будзе працягвацца як сёння, без вайсковай дынамікі і все такое, ну, да гэтага будзе ісці. Ну, як бы вот так вот де-факта незалежная дзяржава, ды яшчэ там сілкуецца расійскімі грашыма, каб іншыя краіны СНД бачылі Беларусь як вітрыну і самі там збліжаліся з Расіяй. Ну, в выніку это прывядзе да знікнення Беларусі, это абсалютна. Ну і як ні круці, рана ці позна все адно будзе вайна, і чым далей, тым яна будзе больш знішчальная, гэта вайна. Таму, бачачы такія жудасныя перспектывы, што краіну мы можам страціць, канешне, я настройваюся, я сашу за вот этими вот выбарамі, перавыбарамі там Пуціна ў Расіі, што будзе нейкая дынаміка, што штосьці зменіцца вот там, што там будуць сюрпрызы, спрыяльныя для нас. Я, записваючы гэтае відэа, пагутарыў з тузінам аналітыкаў самых розных, з грамадскімі дзеячамі, я быў шакаваны, таму што кожны чалавек, абсалютна кожны, сказаў, што то шансаў амаль што няма, гайкі закручаны, все пад кантролем, катастрофа. І вось хачу вам паказаць адзін з такіх тыповых каментароў ад Анатолія Фёдорова, прадстаўніка грамадскага аб'яднання «Нацыянальна-дэмакратычная платформа». Гэта былы пазняковец, які сёння вот займаецца грамадзянскай дзейнасцю у вольным плаванні. Выбарчы механізм ужо кантраляваўся і раней практычна цалкам, а зараз яны завінцілі гайкі наглуха, не проста закруцілі, наглуха. Таму то, што будзе, тыя, якія будуць вынікі па вынікам гэтых выбараў, яны будуць цалкам таго, што яны хочуць. Вось. І змены, якія адбудуцца, таксама будуць цалкам кантралюемыя. Куча выступае всякіх аналітыкаў, псевдоаналітыкаў, якія тут, значит, паўсюль бачаць вокны магчымасцяў. Гэтыя выбары не ёсць такім вокнай магчымасцяў. Вось. Нічого для гэта не створана, ні з боку апазіцыі, ні внутры самой сістэмы, якая там усталявана. Нема, все закручана по поўнай. Рацыя. Ну, як бы цяжка не пагадзіцца з Анатоліем Фёдоровым, канешне, татальны тэрор у Беларусі, ні адна мыш не высунецца. І пры гэтым яшчэ эканоміка адносна стабільная, таму што ў гэтай вайсковай сітуацыі Лукашенко проста адчувае сябе як рыба ў вадзе. Беларусь — гэта ж проксі Расіі для абыходжання санкцый. А вось гэтыя заходнія санкцыі, якраз такі уведзеныя ў дачыненні да Беларусі, гэта ж яны ж былі абсалютна бесталковыя, безглуздыя. Яны толькі прыбілі, разумееце, грабавымі цвікамі Беларусь да Расіі.
Ну, калій не могуць пастаўляць у парты Балтыі. Ну, все, калі ласка, вот вам парты Ленінградскай вобласці яшчэ са зніжкамі, там у Астраханскай вобласці залежнасць дадатковая да Расеі. Не могуць пастаўляць калій куды хацелі ўвогуле, так? Ну, пры гэтым расейцы, манапалісты цяпер, вот это вот Урал-калій пастаўляюць куды хочуць. Вот такія нейкія двайныя стандарты незразумелыя, якія абсалютна нічым не паспрыялі, толькі адшчоўкнулі Беларусь ад захада і все. Ну, Лукашенко дыверсіфікаваў эканоміку на Расею, на Азію. І вось вам калі ласка, і нармальна, і там сітуацыя ў Беларусі не моцна змянілася. А яшчэ датацыі з Расеі, это ж Рэспубліка Беларусь, это ж іх асноўны партнёр там для вайсковых агрэсій і гэтак далей. Таму ў этой сітуацыі ну, цяжка штосьці змяніць, нейкія лейцы эканамічныя. Але ёсць магчымасці. Іх знайшлі грамадскія дзеячы з дыяспары, людзі, якія выехалі з Беларусі, часта гэта сваякі палітвязняў. Ніяк не вырашаецца праблема з палітвязнямі. Тое, што адбываецца ў дымсілах беларускіх за мяжой, ну, даруйце, это на дадзены момант жаба-гадзюкінг нейкі, ужо не буду паглыбляцца. Ну, людзі матываваныя штосьці зрабіць, каб вызваліць сваіх сваякоў з вязніцаў. Іх там проста знішаюць. Пачалі думаць, а што можна зрабіць? І знайшлі тую дзесятку, куды трэба цэліць. Тое, што можа паўплываць на рэжым і можа быць для рэжыма вельмі балючым. Гэта транзіт, чыгуначны транзіт грузаў з Беларусі ў еўразвяз. Гутарка пра перакрыццё чыгуначнага спалучэння паміж Беларуссю і паміж Польшай. І гэта можа мець сур'ёзны эфект, больш за тое былі прэцэдэнты. Вот пра гэта апавядае Дмітрый Балкунец, які звяртае ўвагу вось на гэты ультыматум Лукашэнку, што трэба перакрыць чыгунку, выпускай палітвязняў, нашай перакрыем. Ужо пагражалі палякі перакрыць чыгунку, і гэта мела эфект. Мне здаецца, захад не перакрываў чыгунку пры міграцыйным крызісе, таму што Лукашенко атрымаў гэтую прапанову, так можна ее назваць, і мне здаецца, гэта паўплывала. Таму што сёння, калі мы паглядзім на тое, што адбываецца на мяжы, то мігранты зніклі з беларуска-еўрапейскай, беларуска-польскай, латвійскай ці літоўскай мяжы. Гэта значыць, што гэта паўплывала на тыя дзеянні, якія маглі быць для не толькі Беларусі, але для першую чаргу для Китая, для Расіі, якія таксама карыстаюцца гэтым памежным пераходам для таго, каб дастаўляць свае грузы. І гэтыя цягнікі сёння едуць з усходу на захад і ў адваротным накірунку. Таму я лічу, што гэта такая вельмі добрая магчымасць для таго, каб уплываць на тыя выклікі, якія сёння Лукашенко дасылае да заходніх краін. Гэта пагроза, і гэтую пагрозу можна акупіраваць толькі калі яму стварыць непрыемнасці. А чаму захад цяпер не выкарыстоўвае гэткую зброю ў выглядзе прапановы перакрыць чыгунку для таго, каб уплываць на Лукашэнку? А мне здаецца, тут уже гуляе іншая гісторыя, таму што гэта такі вельмі моцны інструмент, які можна выкарыстаць не толькі для, напрыклад, дасягнення мэты вызвалення палітвязняў, таму што некаторыя еўрапейскія краіны разглядаюць палітвязняў Беларусі выключна як беларускую унутраную справу. Ці пытаюць сёння грамадзяне Беларусі масава, каб еўрапейскія палітыкі нешта рабілі ў гэтым накірунку? Не пытаюць. Гэта носіць такі вельмі локальны характар. На працягу там многіх месяцаў апошніх многія палітыкі, грамадскія дзеячы пра гэта размаўляюць, яны выказваюць свае думкі, але такога масавага руху няма. Таму захад не бачыць гэтай праблемы. Але гэтым інструментам можна іншыя, напрыклад, праблемы, мне здаецца, вырашыць. У тым ліку канчаткова спыніць усіх мігрантаў, якіх Лукашенко прывозіў. Можна таксама і нейкія іншыя выказваць яму такія вось ультыматыўныя прапановы. Але я лічу, што беларусы могуць і маюць такую магчымасць, каб дазволіць, магчыма, нават краінам еўрапейскага звязу, у першую чаргу Польшчы, калі польскі ўрад зараз шукае нейкія магчымасці, як, напрыклад, вызваліць Андрэя Пачобыця, то такім інструментам можна выкарыстаць
каб яго вызваліць. Але мне здаецца, можна таксама не толькі аднаго чалавека вызваліць. Гэтым інструментам можна вызваліць вельмі многіх беларусаў, якія сёння знаходзяцца за кратамі. Таму я лічу, што гэта такая магчымасць, каб размаўляць з Лукашенко на той мове, якую ён разумее. Рация. У гэтай ідэі ультыматуму Лукашенку ўсё так проста, так, і ўсё завязана на Кітаю, у прынцыпе. Ситуация наступная. Китай буйны геапалітычны гулец, это все разумеюць. І з аднаго боку яны, канешне, зацікаўленыя былі б, калі б Расія пайшла вайной на захад, яны зацікаўленыя ў дэстабілізацыі захада, але парадокс. У Кітаі не ўсё ў парадку з эканомікай, там быў крызіс нерухомасці вельмі сур'ёзны, там цэлыя недабудаваныя гарады проста стаяць. І банкаўскі крызіс назрывае, і ўсё можа ляснуць у Кітаі, і будуць вялікія праблемы. Яны гэта разумеюць, ім вельмі важная стабільнасць у эканоміцы. Значыцца, пры дапамозе чыгуначнага транспарту яны пастаўляюць у заходнюю Еўропу, но это прыкладна блізу 5% усяго кітайскага экспарту, і 80% ад гэтага экспарту это цягнікі, саставы кантэйнерныя, якія ідуць праз Беларусь. Таму што няма іншай альтэрнатывы, дзе пускаць гэтыя цягнікі. І з гэтай прычыны, калі вот гэты лагістычны шлях перакрыць, 5%, слухайце, там 4-5% ідзе гэтага экспарту, это сур'ёзныя лічбы у сённяшняй сітуацыі, і это вялікія праблемы для Кітая. І тады, калі б это здарылася, Кітай вымушаны быў бы уключыцца, вырашаць гэтую праблему. Таму ўжо хадзілі размовы пра тое, што Сі Цзіньпін прэвентыўна, разумеючы, што нешта такое можа здарыцца з перакрыццём чыгункі, прасіў Лукашэнку там нейкую лібералізацыю пашаць, но ён на это не пайшоў. Ці яго за адное прычыннае месца трымаюць, не даюць на гэта пайсці. Ніякой лібералізацыі блізка не прадбачыцца. І калі все-таки, калі б Захад пайшоў на радыкальныя крокі, перакрылі чыгунку, тут хочаш не хочаш, вымушаныя яны будуць як мінімум выпускаць палітвязняў, а таксама это можа спрычыніцца да такой сур'ёзнай палітычнай дэстабілізацыі, таму што унутры Беларусі, таму што Лукашенко за ім прыглядае такая прарасейская групоўка Карпенкова-Вальфовіча, ім там пляваць, перакрыюць чыгунку, не перакрыюць, што там з эканомікай. Там адно ў галаве вайна і выконваць замовы Расіі. І яны могуць прад'явіць Лукашенко, нельга выпускаць. І это глеба для канфлікту, для сур'ёзнага і для дэстабілізацыі сітуацыі. Таму, насамрэч, Захад мае ў руках лейцы, як паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, дзе сапраўдны тэрор, дзе сядзяць проста тысячы і тысячы людзей. Людзі гэтыя ў свой час выступалі за заходнюю цывілізацыю, а заходнія краіны штосьці не хочуць плаціць той жа манетай. Такая імавернасць захоўваецца. І калі Захад, канешне, не будзе такіх радыкальных мераў прадпрымаць, то ракеты паляцяць, так прыродай проста задумана, ракеты паляцяць ужо на тэрыторыю Захада. Так мне гэта бачыцца. Таму абсалютна ёсць усе інструменты, каб пераламіць сітуацыю ў Беларусі, умяшацца ў гэтую сітуацыю, прадухіліць вайну, бо калі пачнецца там палітычная дэстабілізацыя, можна будзе скарыстаць эту сітуацыю, так, і не тое, што Беларусь взяць пад кантроль, наладзіць нейкія там кантакты і кантраляваць, трымаць руку на пульсе, так бы мовіць. Усё это магчыма зрабіць, і больш за тое Захад будзе вымушаны рабіць, чым далей это все зацягваецца, тым горш для саміх краін Захада. Гэта была рацыя, да сустрэчы.